Пра агонь, што танцуе, не паліць. Я не раз ужо пела табе. Не хацела я яго славіць, але сніцца, ён сніцца мне, як сцякае на край абажура і ідзе па нагрэтай сцяне, расстаўляе моўчкі фігуры, прапануе партыю мне. Ён з адмовай не згодны ніколі, без супынку бярэцца лятаць, дакранаецца да самай столі. Немагчыма яго мне дастаць, а пасля нечакана скочыць, разаб'е вачэй сініх лёд і каманду дасць цёмнай ночы, каб павольна спыніла ход. Я прачнуся досвітка, рана, адчыню фіранкі, акно, пагляджу, як сонца ўстане, як пакіне цёплае дно, раптам скажа мінак нечаканы, што ў вачах маіх мора і льдзін, а агонь вызваліць закаваны чалавек зможа толькі адзін. Часам закаханасць дае нам магчымасць крыху пажартаваць. Так, напрыклад, як у наступным вершы, які называецца «Паэт і зорка». Каму такая зорка дастанецца, казаў адзін няўрымслівы паэт. Яна ж толькі ў вочы пасмяецца і прамаўчыць на гэты піетэт. Ды не сціхаў настойлівы паэт. Сягоння ноччу мусіць зарапат. Злавіць цябе буду вельмі рад. Дзякуй. І яшчэ адзін верш называецца «Рэквіем». Яшчэ не развіднела, а мы з табой ужо пахавалі. Насыпалі па ўзгорачку, паставілі помнікі, заспявалі рэквіем. Я сказала: сёння такі цудоўны дзень, а слёзы пасыпаліся градам на жоўты пясок нашай агульнай магілы. Твае салодкія словы і ванільныя вершы ператварыліся ў ружовыя аблокі. Ты гукнуў: вось яны, лаві. Я не скранулася з месца. Мы можам выпіць разам на гэтых хаўтурах, можам абняцца так, па-сяброўску. Не, абдымацца лепш не будзем, каб не ўваскрэсла. І яшчэ адзін верш называецца «На тым беразе зімы». На тым беразе зімы ад відна да відна будзе сяць наша вогнішча. Будуць дзеці смяяцца, як 100 залівістых жаўрукоў, і спяваць, і ляцець карагодам. На тым беразе зімы я напраду нітак і вытку палатно, і пашыю табе кашулю. Ты не замерзнеш, закутаны хваляй лёну. Я сагрэю, я буду гарэць з табой. У 2014 годзе мае вершы былі перакладзены на украінскую мову, некаторыя з іх і апублікаваны ва украінскім часопісе «Кіїв». І вось Маша цяпер прачытае нам пару вершаў па-украінску. Дарэчы, хацела спытаць, Маша, я чула, як ты чытаеш, у цябе такая добрая мова, ты кажаш зусім без акцэнту. Адкуль ты так добра ведаеш украінскую мову, раскажы нам. Секрет вельмі просты, Таму што ўкраінская мова мая першая. Я ўдзячна сваёй маме, якая навучыла мяне гаварыць на ёй. Вось, і, ну, таму так. Так, першы верш. Плакать би не так боляче, цукор їсти б не так гірко, не пекуче, коби холонучи, коби заіграти не дзвінко, полетіть би до тебе не пташка, а у скелю розбитись не хвиля, а із неба впасти не зірка, не кораль, аби на шию, може б, квіткою стать, не ружа. Стати б любкою, та ж не спокусиш, як на правду не певний дуже, а коханню не примусиш. Це моя душі територія, полігони, летовища, гори, ні постійності, не опори. Тільки вітер, і ружа вітрів, і сонце, тільки вітер, і сонячний дощ. Це моя душі територія, порти, причали, гавані, не постійності, не опори, тільки море. Лиш море і хвилі, і море, і хвилі, і крик чаїни. Це моя душі територія. Це моя душі територія. Птички, сонячників, маки степів безкраїх, непостійності, не опори, злива барв. Барви й запахи, барви, запахи, дотики. Це моя душі територія, люди парами, юрби, народи, ні постійності, не опори. Тільки віра, лише віра в них і довіра їм.